Выглядалі як дзікія бесты, стралялі ў людзей, не цікавіла іх, ці гэта дзіця, ці дарослы. Вуліцы былі пакрытыя трупамі, жанчыны, дзяўчат гвалцілі. Гэта цытата з успамінаў Ханалоры Шульц. Яна была дзіцём, калі ў 45-м у Кёнігсберг прыйшлі рускія. З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы далей гаворым пра драму ўсходняй Прусіі, пачатак у папярэднім выпуску. Паглядзіце, нават калі гэта будзе цяжка. Сёння пра Вольфскіндер, воўчых дзяцей. Такі тэрмін прыклеіўся да беспрытульных дзяўчат і хлопцаў, якія засталіся без бацькоў, дому, радзімы, нічые. А значыць, рабіць з імі можна ўсё, што хочаш. Калі вы палічыце гэтае відэа важным, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Увесну 45-го Кёнігсберг, сталіца ўсходняй Прусіі, непераможная, як здавалася, цвярдыня, капітуляваў. Савецкія войскі зашлі сюды, каб ужо не выходзіць, застацца. Толькі ў самым горадзе, без уліку рэшты тэрыторыі, надалей заставалася каля 126 тысяч цывільнага насельніцтва. Чвэрць з іх – дзеці. Толькі кожнае 10-е дзіця трапіла пасля ў савецкі прытулак. Нягледзячы на жахлівыя умовы, якія там панавалі, маці стараліся аддаць туды дзяцей, каб яны выжылі, хоць так. А справа яшчэ ў тым, што паводле дамовы ў Пацдаме, калі вялікія гульцы дзялілі паваенны свет, немцы з Чэхаславаччыны, Угоршчыны, Польшчы мелі перасяліцца ў Нямецчыну, але гэта не тычылася немцаў з савецкіх тэрыторыяў. Чаму? Бо Маскве была патрэбная не той, што танная, бясплатная працоўная сіла, рабы. Частку саслалі падалей у Сібір, нехта працаваў на месцы за прадавольственныя картачкі, а хто не работает, тот не ест, дзеці, напрыклад. І пачаўся голад. Мы пачалі есці сабак і катоў, усё, што атрымлівалася знайсці. Некаторыя кажуць, што елі шчуроў. Я шчуроў ніколі не ела, толькі сабак і катоў. Калі ўспамінаю пра гэта, то думаю, што лепш бы мы памерлі. Пачала жабраваць, адна. Спала на падлогах, у лясах, восенню ў стагах сена, ў стайнях. Калі сабакам прыносілі ежу, я іх адганяла, каб трохі забраць сабе. З успамінаў Вальтраут Мінт, якая была малым дзіцём. Адна з выжыўшых жанчынаў узгадвае, што яе сястра памяняла пярсцёнак з канфірмацыі на каўбасу і была неверагодна шчаслівая. З'ела і ў момант захварэла. Доктар немец, а такія яшчэ заставаліся ў горадзе, адразу скумекаў. Мяса? Так гэта чалавечына, больш такога не ешце. Дадамо сюды халодную зіму з 46 на 47 год. Эпідэміі. Каб дзеці выжылі, маці часта спрабавалі аддаць іх літоўскім сялянам, якія прывозілі харчы, ці памяняць дзіця на мех мукі, бо тым былі патрэбныя працоўныя рукі. Калектывізацыя да Літвы яшчэ ж тады не дабралася. І ўсё гэта на фоне жахлівага краявіду, трупы, руіны, апаганеныя касцёлы і бадзёрыя савецкія плакаты пра сталінскую пабеду і войнаў і спалінаў. Літоўскі пісьменнік Альвідас Шлепікас трапна напісаў пра савецкіх салдат, душы якіх вайна выпаліла як гліну, якія страляюць для забавы ў птушак, а пасля ў людзей, таксама для забавы, бяздумна, без ніякай рэфлексіі. Толькі ў 47-48 гадах Саюз узяўся за высяленне выжыўшых немцаў у ГДР. Іх ужо і заставалася не так шмат. Па падліках гісторыка Андрэаса Косарта, толькі ў Кёнігсбергу з 45 па 47 год загінула 100 тысяч чалавек. З іх 75% ад голаду, а астатнія можете самі здагадацца. Таму з Калінінграда, а горад ужо перайменавалі, у ГДР паехала ўсяго 24 тысячы. Але заставалася яшчэ велізарная колькасць дзяцей, якія хаваліся ў лясах, кінутых будынках, фортах. Яны вучыліся маўчаць, каб, крый Божа, не сказаць слова па-нямецку, а іншай мовы яны не ведалі. Некаторыя так пражылі ажно па 8 гадоў, да 50-х. Таму і воўчыя дзеці, згадаваныя ваўкамі. Найбольш смелыя выбіраліся з гэтага пекла ў цягніках з вуглём, пешкі, праз Нёман. Ратункам была Літва. Па падліках гісторыкаў, паваенныя гады толькі ў Літве аказалася каля 20 тысяч ваўчанятаў. Літоўцы не дужа, каб чакалі і любілі савецкую ўладу, гэта ясна. Там да пачатку 50-х трываў нават збройны супраціў, цэлая армія лясных братоў, якія не складалі зброі. Але і дапамагаць вілкавайкай, воўчым дзецям, было рызыкоўна, бо кара Сібір. Нават спагадлівыя гаспадары хутарання часам давалі ежу і
праганялі ад бяды падалей. А ўжо калі бралі да сябе, то каралі за кожнае нямецкае слова, каб ніхто не здагадаўся і не пранюхаў. Вось гісторыя Луізы Квітч. У 45-м ёй было 5 гадоў. Дзяўчынка добра запомніла масавыя гвалты наўпрост на ўзбочыне дарогі. І таксама смерць маці. Рускія сагналі жанчын з дзецьмі ў барак. Там днём і ноччу на вачах у дзяцей гвалтавалі ўсіх жанчын. Маю маму таксама. Калі прыйшлі па яе чарговы раз і сказалі «Фрау Ком», мама не пайшла, не мела ўжо сілаў, таму яе расстралялі на месцы. Яна трымала тады на руках майго малодшага брата Юнтера. Ён выжыў. Дзяўчынцы пашчасціла. Яна трапіла ў літоўскую сям'ю, якая спачатку хавала яе на вёсцы, а пасля забрала ў коўню. І на гэтым фота Луіза ўжо з новай літоўскай мамай. Яе выпадак унікальны яшчэ і таму, што дзяўчынка атрымала вышэйшую адукацыю і стала потым інжынерам. Бо вялікая колькасць тых дзяцей наогул не атрымала ніякай асветы, хаваючыся хто дзе. Ці вось гісторыя Гізелы Лаунерт. Яна нарадзілася ў Кёнігсбергу, але дакладна не ведае, дзе і калі. Пазней у літоўскім пашпарце ёй запісалі 41 год нараджэння, проста на вока. Падчас эвакуацыі рускія забілі маці і дзядулю наўпрост каля возу з пажыткамі. Бабуля панесла далей 2 унучак. Адну унучку аддала на парозе хаты чужым людзям, сказала развітацца з сястрой і аддала. Яны дабраліся за Нёман у Літву, хаваліся ў закінутай школе. Гізела кудысьці адышла, а калі вярнулася, бабулі няма. Яна засталася зусім адна. Я хадзіла ад аднаго дому да іншага. Калі недзе ўдавалася пераночыць, было цудоўна. Калі не, то што ж, найлепш было ўлетку, інакш трэба было залазіць у нейкую стадолу і ў наступны дзень тое самае. Увесь час з надзеяй, што нехта дасць кавалак хлеба. Далей яна працавала ў літоўцаў у полі, даглядала дзяцей, хаця сама была дзіцём, уцякала ад галодных мужикоў. Ясна, у якім сэнсе галодных. І ўрэшце яе прытуліла літоўская сям'я, але і там не было салодка, бо за найменшую правіну білі ці адымалі ежу. Пакуль іншыя хадзілі ў школу, яна даглядала кароваў. Чытаць, пісаць па-літоўску вучылася самастойна. Яшчэ менш шансаў выжыць было ў хлопцаў. Ханс Вернер Пушнакоўскі памятае, як у 46-м савецкі патруль забраў яго старэйшага брата, а маму забілі такія самыя валацугі, жанчына з хворым дзіцём, бо кожны быў сам за сябе. І хлопчык застаўся адзін у 8 год. Ва ўспамінах ён напісаў: «Ці зразумее хто-небудзь, што значыць, калі дзіця жыве ў разарваным вайной краі цягам 2 зімаў і 1 лета, цалкам самотна, без сваякоў, без дому, без сховішча, без хлеба на штодзень. Неяк у стадолу, дзе ён ночыў, жанчына-літоўка прынесла коўдру, а пасля забрала ў дом. І так ён атрымаў дах над галавой, месца пры стале і новую айчыну, Літву. Пра тое, што стала з братам, дзе пахаваная яго мама, ён так і не даведаўся. Зараз, на жаль, самыя змрочныя прывіды мінулага вярнуліся. Эльжбета Сабчак памятае жахі той вайны. Калі ёй было 11, рускія сагналі жанчыну ў падвал. Там гвалцілі, там забівалі. Адна жанчына таксама там і нарадзіла. І вось яе цытата ўжо з нашых дзён. Калі я бачу тое, што адбываецца ва ўкраіне і чую пра гвалты, то надалей маю перад вачыма той самы падвал і ўсё, што там адбывалася. Я ніколі не думала, што нешта падобнае можа яшчэ здарыцца. Рускія надалей такія самыя. А вы як думаеце? Такія самыя? І калі так, то чаму? Напішыце ў каментарах. А калі самая тэма вас зацікавіла, то пашукайце на Ютубе фільм са сведчаннямі выжыўшых. Ён так і называецца «Воўчыя дзеці». Або гляньце кнігу польскай журналісткі Віалеты Савіцкай, калі чытаеце па-польску. Найменш інфармацыі, канешне, пра тых ваўчанятаў, якія аказаліся ў Расіі, але тут акурат не трэба тлумачыць, чаму. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй, нават калі гэта цяжка, нават калі гэта балюча. І будзьма разам з Украінай.